вас шаноўнае гаспадарства. Полацкі веснік заўсёды е што пачытаць. Першая старонка свежага нумара прысвечана прафесійнаму святу медыцынскіх работнікаў, якое адзначаецца ў нядзелю. Таксама вы даведаецеся пра тое, як ідзе падрыхтоўка да ўсебеларускага народнага сходу, што адбудзецца на наступным тыдні. Журналісты полацкага вестніка раскажуць пра навядзенне парадка на тэрыторыі горада і пра дзейнасць працоўных груп па мікрараёнах. У свежым нумары вы прачытаеце спецыяльны рэпартаж па выніках фотоконкурсу, полацкі веснік + маеш равноно добрый настрой. І, канешне, традыцыйна у пятнічным нумары знойдзеце выпуск афіцыйнага аддзела,кросфорд, гароскоп і афішу культурных падзей. Паважаныя чытачы, запрашаем вас на дзень падпісчыа у гандлёвы забаўляльны цэнтр манеж. Чакаем у суботу 18 чэрвеня з 11 до 14 гадзін, а таксама 27 28 29 і 30 чэрвеня з 15-30 до 18:30. Толь да канца месяца вы паспееце выпісаць мясцовую газету па льготным кошце усяго 200 тысяч рублёў. Полацкі веснік чытаем разам.